Добрый день, паважаныя чытачы. У гэтым годзе исполнілася 85 год з нараджэння празаіка, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі, лаўрэата прэміі Ленінская камсамола, дзяржаўнай прэміі Беларусі імя Якуба Коласа Касько Віктару Апанасавічу. У беларускім друку выступае з 1971 года. Творчасць мае ярка выражаную аўтабіяграфічную аснову. Ён адзін з першых у беларускай і савецкай прозе паказаў вайну, убачаную вачыма дзіцяці. Адна з такіх аповесцей, якая адзначана дзяржаўнай прэміяй БССР, з'яўляецца аповесць «Суд у Слабадзе». «Суд у Слабадзе» расказвае пра трагічны лёс падлетка Колькі Ляцечкі. Трагічнасць лёсу хлопчыка абумовіла вайна, страшная і жорсткая, ахвярай якой стане і Колька. У час вайны яго, як і некаторых іншых дзяцей, змясцілі ў фашысцкі дзетдом і зрабілі донарам для нямецкіх салдат. Перажыўшы вайну, дзеці рабіліся інвалідамі і паміралі. Кульмінацыя аповесці з'яўляецца сцэна над здраднікамі радзімы ў час Вялікай Айчыннай вайны. Хлопец, які таксама ўдзельнічаў у гэтым судзе, нібы зноў вярнуўся ў вайну, якую ўжо забыў. Ён пачынае ўспамінаць пра ўсё, што бачыў тыя часы. Пакуты, здзекі, кроў, смерць. А сцэна дарогі, якая скрозь была ўсцелена мёртвымі людзьмі, па целах якіх ішлі машыны, гэта адна з самых страшных у сусветнай антываеннай літаратуры. Усе гэтыя перажыванні становяцца невыноснымі для Колькі. Ён памірае, стаўшы яшчэ адной бязвіннай ахвярай жудаснай вайны. Галоўная праблема, як сведчыць назва аповесці, гэта суд над здраднікамі, якія ўжо пры жыцці сталі мерцвякамі, бо адступілі ад нормаў паводзін, якімі павінны кіравацца людзі. Ідэйны змест твора у тым, каб вынесці прысуд вайне і фашызму, які знішчыў мільёны людзей, асудзіць тых нелюдзяў, што развязваюць войны, ахвярамі якімі становяцца шматпакутныя дзеці ваеннага часу, такія як Колька Ляцечка. Аповесць «Суд у Слабадзе» – гэта прысуд той страшнай вайне, якая забрала мільёны чалавечых жыццёў і якая не павінна паўтарыцца.